Тое, што адбылося ў Беларусі пасля таго, як стала вядома, каго зарэгістравалі, а каго не кандыдатамі ў прэзідэнты, дало нагоду аглядальнікам і для такіх каментароў. А вот Лукашенко, он вот доказал, что ОМОН – это лучший ретранслятор президентской истерики. ОМОН передает все вибрации президента с абсолютной точностью. Пока передает, да? 14 ліпеня Цэнтр выбаркам Беларусі зарэгістраваў 6 кандыдатаў у прэзідэнты: Андрэя Дмітраева, Ганну Канапацкую, Александра Лукашэнку, Святлану Ціханаўскую і Сергея Чэрачня. Самую рэзкую прамову ў ЦВК сказаў Андрэй Дмітраеў, адзін з кіраўнікоў грамадскага руху «Гавары праўду». В 2015 году на моем месте была Татьяна Короткевич, и она тогда сказала: Лукашенко устал, ему пора уходить. Лукашенко остался, и мы потеряли 5 лет. Вместо развития и реформ получили стагнацию с вечной показухой, поиском врагов среди своих граждан, хамством, безответственной политикой во время коронавируса. Ён заклікаў улады адпусціць палітзняволеных і асабіста звярнуўся да Лідзіі Ярмошнай, каб тая забрала заяву на Сергея Ціханаўскага. Віктору Бабарыку і Валеру Цапкалу Цэнтр выбаркам адмовіў у рэгістрацыі кандыдатамі ў прэзідэнты. Мы подготовили жалобу на нарушение законодательства Республики Беларусь о выборах. В ней мы требуем отменить решение ЦИК и зарегистрировать Виктора Дмитриевича Бабарика и Валерия Цапкала. Мы, безусловно, будем подавать апелляцию в Верховный суд Республики Беларусь. Но мы не питаем никакой иллюзии в отношении того, какое решение он вынесет. Пасля таго, як з выбарчай кампаніі выключылі прэтэндэнтаў, якія лічыліся наймацнейшымі супернікамі Александра Лукашэнкі, адны каментатары пачалі сцвярджаць, што выбары фактычна скончыліся. Іншыя ім пярэчаць. Выборы в демократическом плане и не начинались. Да? Для них не было ни условий, ни стандартов, которые обязательны для демократических выборов. Но каждые 5 лет мы воспринимаем выборы как возможность изменить что-то в обществе и в стране. То есть как общественное протестное явление, выборы не закончились. У той жа дзень на вуліцы Менску і іншых гарадоў выйшлі людзі, незадаволеныя рашэннем ЦВК. Выйшлі без плакатаў і транспарантаў, збіраліся ў розных месцах гарадоў, выгуквалі лёзунгі і пляскалі ў далоні, групамі ездзілі на роварах. Люди шукают самые разные способы одночасово, абсолютно законные, легальные, якія ні в якой іншай краіне не подпадали под некую політычную активность, ходить, ездить на роварах, хлопать, але якія в Беларусі таксама на сёння ўжо з'яўляюцца нейкімі крамольнымі. Сілавыя структуры разгарнулі ў Менску масавую зачыстку. Дзе-нідзе пратэстоўцы спрабавалі адбіць затрыманых. На наступны дзень улады заявілі пра пацярпелых сярод міліцыянтаў. Сотрудники милиции также получили телесные повреждения. Именно 6 сотрудников в настоящее время обратились в медицинское учреждение, где им оказывается помощь. 4 из них госпитализированы. 14 ліпеня было затрымана каля 300 чалавек. Больш як на 100 склалі пратаколы. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за парушэнне парадку і непадпарадкаванне міліцыі. Все видеоматериалы, размещенные в интернете, приобщены к материалам уголовного дела и в настоящий момент изучаются следователями. Пратэсты адбываліся таксама ў Гомлі, Берасці, Горадні, Бабруйску, Салігорску, Стопцах, Пружане ды іншых гарадах. То, што мы зараз бачым на вуліцах, гэтыя пратэсты, яны сапраўды, як мінімум, можна сказаць, спантанныя ці не спантанныя, але яны прынамсі не кіруюцца. Бок няма некага аднаго актора, ці то палітыка, ці то блогера, ці то каго, каб ён там рэгуляваў. Міліцэйскае ж кіраўніцтва сцвярджае, што гэта кіраваны пратэст. Видно, что шли призывы к определенному месту, куда двигаемся, куда идти. То есть управляемость этих групп, она была видна. Тым часам у штабах кандыдатаў так і не прагучала закліку да вулічнага пратэсту. Каманда Віктора Бабарыкі пасля таго, як іх прэтэндэнта не зарэгістравалі, агучыла свой план. Первое. Поддержка кампании по организации честных выборов, инициативы, которые направлены на максимальную честность прозрачных выборов. Второе. Это активное использование права на агитацию в предвыборный период. Общение, собственно, с тем электоральным большинством, которое, может быть, пока еще вообще не знает, что у нас происходит, если такие еще остались люди. Ну и третий момент – это непосредственно участие в процедуре голосования. Памяркоўны план каманды Віктора Бабарыкі быў сустрэты крытыкай. Штаб Бабарыка был не готовы до такой активной революційной деятельности супраць уладаў, психологично не готовы, політычна, досвідом. Тому вся стратегія, яна пішецца адразу на калені. У момент, калі штаб атрымоўвае удар, яны
намагаюцца нейкім чынам адрэагаваць. Грамадзяне, аднак, прыслухаліся да парады і панеслі скаргі ў цэнтр выбаркам. Чарга ў некалькі кіламетраў ля будынку ЦВК стала 15 ліпеня дэманстрацыяй нязгоды. Пасля закрыцця цэнтра выбаркаму АМАП адвольна хапаў людзей. Ну а за что? За что это просто? Там нас не пустили выйти, туды нас не пустили выйти. Сказали, сюда идите. Мы идем сюда, это копают людей. Господи, спаси, сохрани. Нечистая сила. У Менску і іншых гарадах палявалі і на журналістаў. Проста ў жывым эфіры затрымлівалі карэспандэнтаў, якія вялі відэатрансляцыю. Перахоп міліцэйскіх размоваў па рацыі паказаў, што гэта рабілася мэтанакіравана. 7-3, дай привязку по корреспонденту. Картинки ради свободы в эфире нет. Не надо распускать сопли и думать о том, что вот кто-то сказал, что армия будет против народа, армия будет стрелять против народа. Но вы должны четко понимать, мы силовой инструмент. З такіх падзеяў пачаўся перыяд агітацыйнай кампаніі. Штабы Бабарыкі і Цапкалы аб'ядналіся з камандай Святланы Ціхановскай. Іншыя кандыдаты пакуль думаюць. Это, разумеется, придает веса самой кандидатуре Светланы, потому что, давайте признаемся, до сих пор мы ее воспринимали как абсолютно слабую фигуру не с точки зрения личности, а с точки зрения потенциала в этой кампании, что даже власть ее может зарегистрировать, ничего не боясь. Посадили всех координаторов, и все, она будет тихо сидеть, как мышь под веником. Нет, не будет. Вы все знаете, почему я оказалась на этом месте. Из-за любви. Из-за любви к своему мужу. Именно поэтому я решила продолжить дело, которое для него было таким важным. Сілы штабу аб'ядноўваецца дзеля некалькі справаў. Сярод іх правядзенне паўторных справядлівых выбараў пасля 9 жніўня і вызвалення палітвязняў. Сёлетнія выбары ўжо давялі колькасць палітвязняў у Беларусі да 25. Дзеянні беларускіх уладаў асудзілі ў АБС, ААН, Еўразвязе, міжнародных праваабарончых арганізацыях. The actions of Mr. Lukashenko and his regime will be bearing consequences. European Union will not be tolerating political prisoners in Belarus. It will not tolerate torture of innocent people in jail who want a better future for European Belarus. Лукашенко решил, что все это глупости, про насильно мил не будешь. И он, Лукашенко, будет мил белорусскому народу, чего бы белорусскому народу это не стоило.